Сябры, беларусы, у кожнай краіны ёсць свой дзень нараджэння. Гэта свята для ўсіх: настаўнікаў і прадпрымальнікаў, чыноўнікаў і хатніх гаспадынь, пенсіянераў і студэнтаў. Дзень 27 ліпеня па праву прэтэндуе быць такім днём для Рэспублікі Беларусь. 30 гадоў таму, 27 ліпеня 1990 года, была прынята дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце Беларусі. Мы аднавілі нашу дзяржаўнасць. Незалежнасць – гэта вельмі важна. І гэта крута – жыць у сваім доме, на сваёй зямлі. У нас выдатная краіна, цудоўныя людзі. Будзем разам і разам пераможам. З Днём незалежнасці, Беларусь!